Перадача «Скрыжаванне». Добрый дзень, шановное гаспадарства. Добрый дзень, шановныя прыхільнікі беларускай традыцыйнай культуры. Сёння з вами зноў працуе Янка Крук. І як гэта не дзіўна, як гэта не парадаксальна можа прагучаць, весна, такое шыкоўнае надвор'е, але мы з вами, нягледзячы на тое, што на двары пост, мы з вами працягваем гаворку пра вяселле. І пакуль мы дойдзем да застольнага стола вясельнага, то я думаю, што к таму часу пост завяршыцца, і якраз можна будзе падумаць пра тое, і што, чым выпіць, так сказаць, і што закусіць. Ну а пакуль пост не дазваляе браць кілішак у рукі, тады давайте завершым на сёння тое, пра што мы гаварылі цэлых две сустрэчы, пра спецыфіку, пра сімволіку, пра семантыку беларускіх вясельных караваяў. І я на развітанне мінулы раз абяцаў, што мы трошачкі больш падрабязней пагаворым пра той шыкоўны вясельны каравай, з якім мы сустрэліся некалькі разоў у вёсцы Моталь Іванаўскага района, і да якога я сёння таксама ў захапленні. Мы расказвалі ўжо пра тое, як вымешвалі цеста, як яго так гатавалі, як там аздаблялі і так далей. Нет, пра тое, як аздаблялі, даруйце, мы сёння якраз пагаворым, і пра тое, што далей адбывалася з гэтым караваем. І вот колькі часу ўжо прайшло пасля таго, як я двойчы, а можа нават, відаць, дакладней, тройчы бачу, як выпякаўся гэты каравай, але да гэтага часу я не да канца, мне падаецца, зразумеў глыбіні сімволікі аздаблення гэтага каравая. Поэтому я сёння паспрабую, так сказать, зрабіць невялікае апісанне, а калі сярод слухачоў знойдуцца людзі, якія, так сказать, былі побач з гэтай традыцыяй або жылі гэтай традыцыяй не адзін год і не адзін дзесятак гадоў, можа быць, яны дапамогуць, так сказать, зазірнуць у глыбіні матэматыкі. Перш за ўсё мяне цікавіць матэматыкі, як гэта не дзіўна гучыць зноў-такі, аздабленне вясельнага каравая ў Мотальскай, у Іванаўскім раёне, у вёсцы Моталь. Што там незвычайнага? Аднаярусны каравай, упрыгожаны шышкамі, а шышка — это вельмі цікавая рэч. Это галінкі, ну вот я трымаю руки, так сказать, по памерах, это 80, як мінімум 80 сантиметраў вышыні, і сярод іх былі двайчаткі і былі трайчаткі. То есть выбіралася груша або вішня, чарэшня. Іншых дрэў, так сказать, не бралі, но часцей за ўсё все-таки грушавая. І тады паглядзіце, вот галінка расце, а потым яна разыходзіцца на дзве, да, і вот это агульныя, так сказать, памеры 80 сантиметров. И вот это называлось двайчатка. А калі галіначка разыходзілася, одна вот ішла ад ствола, і потым разыходзілася на 3 галінкі, гэта называлася трайчаткай. І вот паглядзіце, значыць, я сёння, рыхтуючыся да перадачы, яшчэ раз перагледзеў і магу нават, так сказать, взять телефон, выкарыстаць гэты запіс. Бабулі мне расказвалі, там па некалькі разоў я все это праслухаў, яшчэ раз, і, значыць, пра гэтыя двайчаткі і трайчаткі. На вялікі жаль, бабулі расказваюць падрабязна, дэталёва, як аздаблялася, да, як яна, так сказать, уставлялася, як трымалася ў караваі. Але чаму менавіта вот такая колькасць двайчатак і трайчатак, сённяшняе пакаленне 75-гадовых, 80-гадовых бабуляў ужо не тлумачыць. Яны адказваюць проста і зразумела, так, як я чуў ужо, так сказать, сотні, калі не тысячы разоў. Так трэба. У нас такая традыцыя. Зразумела, што тыя старадаўнія вытокі гэтай сакральнай матэматыкі, я не баюся гэтых слоў, яны, можа быць, недзе схаваны ў глыбінях падсвядомасці, і сённяшнія захавальнікі традыцыі робяць так, як трэба, але не могуць, як настаўнік, патлумачыць, чаму менавіта трэба так. Цяпер паглядзіце, значыць, давайте яшчэ разочак. Шышачкі, да, шышкі. Бяруць
тое ж самае каравайнае цеста, потым раскатваюць на стале такім даўжэзным чарвяком, ну гэта маё слово. Я гляджу вот по памерах, ну, на свае пальцы і разумею, што трошечки все-таки таўсцей, чым палец, да? У дыяметры і даўжынёй, ну як атрымліваецца на стале 80-90, як у каго з жанчын, гледзячы, які, так сказать, кавалак цеста ўзялі. Яны это все раскатваюць, а потым, пачынаючы з самага ніза, ад ручкі, той часткі, якая будзе ўторкнута, там недзе сантыметраў 15 пакідаюць, а потым пачынаюць вот так вот па руху сонца закручваць кожную з гэтых галіначак. Все цалкам. Затым вельмі далікатна, акуратна ставяцца да агню. Значыць, бярэ жанчына, таксама ёсць спецыялізацыя, якая адчувае, так сказаць, які агонь, як будзе паводзіць сябе цеста ў гэты час. І яна такі бярэ рушнічок або там кавалак льняной тканіны, закрывае сваю руку, каб не апячы яе, да? І бярэцца за гэту трайчатку і, так сказаць, туды засовае ў лона печы. І потым ціхенька паварочваючы раз, другі, трэці, туды-сюды, так сказаць, гэта цеста запякаецца. І яно потым стане, так сказаць, здольным для того, каб выкарыстоўваць у ежы. Ну, але не проста, а гэта все-таки сакральная частка каравая. Так вот, паглядзіце, значыць, матэматыка наступная. Вот хотелось бы, каб нехто взял, так сказать, ручку и замаляваў. Вот это коло, поверхня каравая, и туды будзе уставлена каравай, берем каравай невесты. Туды будзе уставлена 2 трайчаткі и 3 двайчаткі. Подкреслю, 2 трайчаткі и 3 двайчаткі. Я паспрабаваў палічыць усё. Значыць, і колькасць саміх вот шышак, а затым колькасць галінак асобна, да, колькасць галінак у гэтых шышках, то атрымліваецца, што у невесты будзе гэтых асобных галінак 12 штук. Вы разумееце, той, хто займаецца міфалогіяй, той, хто займаецца сімволікай беларускай традыцыйнай культуры, ён разумее, што лік 12 у дадзеным выпадку абсалютна не выпадковы, і хутчэй за ўсё это дакладны выразны намёк на салярную сімволіку, то есть тое, што мы маем над галавой на нашым, так сказать, на нашым небе. Ну, але як толькі мы закранаем каравай жаніха, а мы гаварылі пра тое, што ў доме невесты і ў доме жаніха выпякалі асобныя каравай, і там, так вот, паглядзіце, матэматыка, сакральная матэматыка каравая жаніха. Там будзе 3 трайчаткі, то есть, яшчэ раз, калі у каравая жаніха было 2 трайчаткі, то тут 3 трайчаткі, калі у каравая невесты было 3 двайчаткі, то тут 2 двайчаткі. І тады сумарны лік атрымоўваецца 14. Вот такая незвычайная матэматыка. Забягаючы трошачкі наперад, я скажу наступнае. Тады, калі сустрэнуцца 2 роды, тады, калі яны ўжо вернуцца пасля вянчання, то тады будзе зроблена наступнае рытуальнае дзеянне. Бяруць каравай невесты, адтуль дастаюць 1 трайчатку і паставяць у каравай жаніха. А з каравая жаніха дастануць двайчатку і паставяць у каравай невесты. Вот такім чынам будзе, так сказать, ісці ўзаемаабмен. І жанчыны тлумачаць, што, маўляў, у хаце бацькоў невесты стала менш, а ў хаце бацькоў жаніха стала людзей больш. То есть невесту забіраюць у хату бацькоў жаніха. Ну і яшчэ адзін вельмі важны нюанс, пра які, так сказать, трэба сказаць. Магчыма, пакуль што ставлю сам для сябе пад пытанне неабходнасць падліку вот этих галінак. Магчыма, справа не ў самой колькасці, так сказать, гэтых асобных галіначак, колькі справа якраз у сімволікі двойкі і тройкі, пра што я гаварыў, так сказать, яшчэ ў розных публікацыях не адзін дзесятак гадоў таму назад. Таму што, бачыце, на сённяшні дзень, калі мы з вами
сутыкаемся з непарозуменнем 2 і 3, з яким ми сутыкаемся ў нашым жыцці, і, напрыклад, у жыцці заходняй Еўропы, то мы будзем бачыць, што ёсць нейкі дысананс. Я пра што гавару у дадзеным выпадку? Калі у нас хлопец ідзе на спатканне з дзяўчынай, то ён нясе 3 кветкі. Да? Знак, так сказать, вот ад мужчыны, то есть неадсотнасць, якая перадаецца будучы, так сказать, магчыма, будучай нявесце. А вот знакам жанчыны заўсёды з'яўлялася цотнасць, то есть двойка. Ну, у дадзеным выпадку не парнасці. Парнасць, яна, так сказать, калі хочацца, перш за ўсё, выражалася ў катэгорыях прыродных. Што такое, так сказать, мужчынскі пачатак і што такое жаночы пачатак. Вот тут вот якраз цот або няцот вельмі моцна прамалёўваўся. Вылучаўся. І поэтому, может быть, дастаткова паглядзець на тое, значит, на сімволіку двайчатак і трайчатак, не падлічваючы канчатковую колькасць вот этих галінак. Тады мы з вами будзем бачыць, што і там сімволіка пяцёркі круцілася. Вот это ўжо мне больш-менш зразумела. Але больш-менш чаму? Таму што маецца на ўвазе, што мне вельмі хацелася, каб мы з вами выйшлі на 7. Вот тады было б абсалютна ўсё зразумела. Чаму? Ведаю свой род аж у 7 калена. Сям'я — гэта таксама сям'я, але што мяне задавальняе ў 7, то і ў гэтай вот матэматыцы, то это першае набліжэнне можа вывесці нас на вельмі цікавы, скажем, вектор разважанняў. Ну, давайте узгадаем наши традыцыйныя беларускія чарадзейныя казкі. Вот там эта матэматыка выразна прасочваецца. Итак, першая стартавая пазіцыя — бацька і маці. А затым у бацькі і маці павінны з'явіцца дзеці. И вот тут, итак, батька и мать, это уже 2 адзінкі у нас есть, а теперь дети. А математика казак заўсёды гаварыла: 1 сын не сын, 2 сыны паўсына, 3 сыны сын. Бачыце? И вот тут, да, калі мы говорим про тое, что толькі 3 сыны это сын, то значит 3 дзетак, і зноў становіцца зразумела, што у гэтым в основе ляжаў біялагічны закон, ну, спраецыраваны на наш социум. Што значыць біялагічны на наш социум? Справа ў тым, што 2 дзяцей гэта простае прадаўжэнне роду, да, это захаванне сям'і, ні больш, ні менш. А вот калі плюс 1, то гэта ідзе, уже выконваецца закон не захавання, а пашырэння свайго роду. То есть абавязкова плюс 1. І вот это плюс 1 было зноў-такі абумоўлена той сацыяльнай рэчаіснасцю, з якой сутыкаўся наш народ у мінулыя стагоддзі. Смяротнасць была даволі вялікай, і для таго, каб, так сказать, род не стаў на мяжы вымірання, вот адсюль і ішла праекцыя абавязкова на кожным этапе плюс 1. Вот такая незвычайная математика. И еще раз скажу, что сакральная математика белорусского весельного каравая застаецца пакуль што, так сказать, не вытлумачанай до конца. Я думаю, что пошуки могуць ісці ў розных напрамках, але тое, што мы сутыкаемся з дакладна сфармуляванай нейкай матэматычнай, так сказать, логікай, мне гэта абсалютна зразумела. Но цяпер яшчэ адзін вельмі важны нюанс у аздабленні мотальскага каравая. І той каравай, і той, мужчынскі, я маю на ўвазе жаночы, або каравай невесты і жаніха, быў круглым па форме. У кожным з іх стаяла 5 шышак, але перш чым паставіць у цэнтр гэтыя шышкі, па акружнасці гэтага каравая клалі з таго ж самого теста зробленую касу, дзявочую касу. Ну, вы ведаеце, да, 3, так сказать, асобныя, так вот это даўжэразныя стужкі, так сказать, каравайныя, іх пераплеталі паміж сабой і выкладвалі па акружнасці. А затым прамежку, самы цэнтр зоймуць шышкі, а ў прамежку паміж касой і шышкамі будзе яшчэ, так сказать, невялікая частка прасторы каравая, і вот сюды дзіўная рэч, клалі знакі вельмі незвычайныя. Значит, і на каравае жаніха, і на каравае невесты былі адны і тыя ж знакі, але знакі зноў-такі жаночага і мужчынскага пачатку, праяўлення. І так паглядзіце, жанчыны вёскі Моталь расказвалі,
калі пакласці проста крыжыкам, але яны клалі не проста звычайны крыж, а абавязкова загіналі і трымлівалася як свастыка, павернутая ў левы бок. Вот это тут адразу зразумела, таму што мы і на спадніцах, і на розных узорах, і на розных вышыванках, і на прасліцах, да куды б не дакрануліся, так сказать, куды б не пайшлі, мы знойдзем гэтую свастыку, павернутую ў левы бок, і навукоўцы сёння ведаюць, што гэта сімвол жаночага пачатку. То есть это жаноча, это символ невесты. А вот нечто подобное, вот глядите, як быццам бы вузел завязывали, то есть брали зноў-таки недзе 15 сантиметров гэтага теста и як бы праз центр пропускали одно праз другое и завязывали вузлом. Вот так на Полесе, в Лельчинском районе робяць птушечек, калі сустракаюць іх весною, скажем, на вот жаворонышки прилетите, калі спевали, и рабили вот это тесто, то обовязково вот таким вот птушкоподобным знаком. А это было уже символом мужчинского початку. Так вот, геометрия, так сказать, паслядоўнасці заключалася ў тым, што спачатку клалі один знак жаночы, затым мужчынскі, жаночы, мужчынскі. І вот так вот ішло па крузе. Мы шмат разоў спрабавалі, так сказать, сфотаграфаваць каравай зверху, перш чым ставіць шышкі, для таго, каб убачыць, магчыма, нейкую зноў-такі лагічную ці матэматычную, скажем, да, логіку ў колькасным пачатку, але аказалася, што той самы каравай, калі мы бачылі і адзін, і другі, і трэці раз выпяканне яго, то колькасць гэтых салярных знакаў абсалютна дакладна не паўтарылася. І тады мне падалося, што, магчыма, все-таки некалі, да, у тыя часы все-таки эта колькасць была устойлівай, а затым жанчыны, калі страцілі, так сказать, вот эту колькасную залежнасць, магчыма, наколькі быў вялікім само кола каравая, але в этой паслядоўнасці адно за другім, каб запоўніць усю прастору, яны вот такім чынам чаргавалі. Але сутыкненне побач размяшчэння двух аднолькавых знакаў не дапускалася. То есть недзе ў нейкай ступені матэматычна яны пралічвалі вот адлегласць паміж гэтымі знакамі, і каб ішло абавязкова вот это паўтарэнне. Ну, цяпер яшчэ адзін вельмі важны момант. Значит, там что ни крок, то это поэзия, это песня. Я маю на увазе песня вот такого ритуальна-сакрального характеру. Кожная з гэтых галінак, кожная з гэтых шышак, пасля таго, як яна будзе абпалена і фактычна прыгатавана ў лоне печы, даставалі, і потым кожную з іх на працягу ўсёй вышыні упрыгожвалі загадзя зроблены з тонкай паперы кветачкамі. І все это было шыкоўнае аздабленне, і што дзіўнае, што і кветкі там чаргаваліся ў той самай паслядоўнасці. Чырвоная, белая, чырвоная, белая. І так да самага верху. І так кожная з гэтых галінак. Затым бралі 5 гэтых шышак, збіралі, прычым роўненька, акуратненька, і ўстаўлялі ў сярэдзіну. А цяпер глядзіце, мы на адной сустрэч гаварылі, калі паверхня вясельная каравая трэсне, раздзеліцца, это было кепскім знакам наперад, на будучыню для гэтых маладых, знакам таго, што пара можа распасціся. Так вот, каб гэтага не здарылася, вот, у дачыненні з шышкамі, адна з жанчын акуратненька брала, так сказать, у рукі гэтыя 5 шышак, трымала іх, а другая жанчына зноў-такі перавязвала чырвонымі ніткамі, толькі чырвонымі. Прычым зноў-такі, як гэтыя ніткі, даўжыня іх вымяралася, я вам скажу, што это зноў нейкі момант сакральнай матэматыкі. Чаму? Таму што жанчына ў пакоі адмерла 7 крокаў, адна ад другой, так сказать, отышлі, паставілі, так сказать, трэцюю жанчыну, і тая хадзіла, і вот як мы на рукі, бывала, наматвалі, так сказать, льняныя ніткі, то яна хадзіла вот так 12 разоў туды-назад, адмералі гэтую колькасць, і толькі пасля этого нітку абарвалі, і вот гэтымі ніткамі аздаблялі, перавязвалі шышкі на вясельным караваі. Перевязали, уткнули, все это аккуратненько повинно было быть, заховываться. И после того, как каравай был
падрыхтаваны, аздоблены, все, так сказать, яго трэба было абавязкова вынесці у кладоўку, схаваць, так сказать, надалей ад чужых вачэй. І гэта, як правіла, это рытуальнае дзеянне выконваў самы блізкі да нявесты або да жаніха чалавек. У тым выпадку, які мы бачылі мы, то каравай нявесты выносіў яе родны брат. На гэтым актыўная фаза, так сказать, дачынення да вясельнага каравая была завершана, і трэба было, так сказать, уже распачынаць саму працэдуру, сам цырыманіял вясельнага беларускага вяселля. Я, может быть, не забудем тады, калі, так сказать, пойдуць наступныя сустрэчы, дзе падыдзе час гаварыць пра тое, як дзялілі каравай, але забегаючы наперад, все-таки хочу лепш потым паўтарыцца, чым ні разу не сказаць. Пра што сказалі жанчыны? Значыць, глядзіце, якая цікавая рэч. Кожны матузок, і вакол якога абгортвалі, так сказать, для таго, каб трымаліся гэтыя шышкі, кожная кветочка, кожная часточка этой шишки, это драўніна і кавалак каравая. Уявіце сабе, все гэтыя складовыя. І тады вы напрыканцы вяселля падыходзіце са сваёй палавінкай, скажем, або там адзін чалавек падыходзіць адорваць маладых. Перад вами тут жа ставяць чысты бялюткі сподачак, і на гэты сподак кладуць. А цяпер паглядзіце, усе складовыя гэтага аздаблення дэкору гэтага вясельнага каравая. І так, кожнаму чалавеку абавязкова пакладуць кветачку, адарвуць кавалак ніткі, адломяць кавалачак гэтай шышкі і выражуць кавалачак каравая. То есть все, фактычна все, што мела дачыненне да вясельнага каравая, кожны з прысутных атрымае. Пачынаем пытацца ў людзей, а навошта кожная з гэтых, так сказать, раздаюць людзям. А цяпер паглядзіце зноў, якія дзіўныя паралелі праводзілася. Я ўжо не адзін раз расказваў пра тое, што сёння, калі назіраеш, прыходзіш на канцэрт, скажем, у які-небудзь канцэртную залу горада Мінска, або назіраеш за канцэртам, скажем, па тэлебачанні, то ўсё часцей бачыш, як нашы артысты выходзяць на сцэну, і на правай або на левай, часцей за ўсё на правай руцэ у іх павязана чырвоная стужка. Знак аберэга. Мы просто гаворым, гэта знак аберэга ад дурнога вока. Но гэтыя жанчыны мотальскія гаварылі пра тое, што такі аберэг павязвалі практычна кожнаму чалавеку ў сям'і. Дзіцяці, тут уже, это перш за ўсё, як аберэг, каб не сурочылі, а дарослым людзям, тут, конечно, трэба перакінуцца у вясковае жытло, у вясковую працу, і тады зразумееш, што это такое. Давайте вспомню фрагментик, так сказать, свайго колішняга школьнага студэнцкага жыцця. Ужо дарослы хлапец, 9-10 клас, такая пара года, весна, прыспешвае, і трэба, так сказать, выкапаць гной з хлева, потым развесці яго па участку, раскідаць это ўсё, дзе будзе потым пасеяна бульба. Так калі ты з гэтымі віламі 2 дні папрацуеш хорошенька, то бывало часто, што левое запясце, як хто, у каго опорная рука, левое запясце бывало просто раздуе, так сказать, і потым тыдзень або другі ты не можаш нават, як кажуць, лыжку взяць у гэтую руку. Так у народзе казалі звіг, або там, значит, по-другому, мотальскія жанчыны называлі зусім іншае слово. Так каб гэтага зрушэння, яны так гаварылі, это прыгожае слово, яно мне вельмі падабаецца. Каб гэтага зрушэння не было, то тады трэба было перавязаць. Мне падалося, што асабліва малодшыя мае браты, так сказать, калі былі яшчэ маладзейшыя, то яны называлася напульснікі, то есть такой скураной такой, як часткай, так сказать, і там 2 даўжэзныя паяскі, яно ўсё перавязывалася, пераплеталася, эта рука, і цесна, шчыльна, так сказать, заціскалі. І тады, так сказать, такіх рэчаў не будзе. Так для старэйшых людзей менавіта гэту функцыю выконвала. А цяпер бяруць, паказваюць, што ломяць зверху. Зверху ламалі галіначку, кавалачак за кавалачкам ламалі гэту галінку. І раптам давайте ў сабе ўявім, што унізе застаецца эта аснова двайчаткі або аснова трайчаткі. Так
там, где застанецца 10-15 сантиметров вот этого раздвоения места, да гэта казали, что пошентить, ну, кому достанется, потому что там ломать не по, что называется, не по парадку не дозволялось. Так вот, кому достанется вот эта частка, лечилось, что там у господару пошентить в этом годе с годованием гусей. Можа ад таго, што гэтае раздваенне, так сказать, два крылы нагадвала ў нейкім выпадку, магчыма, так сказать, но вот так тлумачылі гэтыя жанчыны. Вот такая незвычайная логіка. Ну а цяпер яшчэ адзін момант, які мне не даваў пакою, так сказать, доўгі час, і я думаў пра, ведаеце, пра што? Пра тое, што у нас у вясковым жыцці было не проста, скажем, талака, узаемадапамога, а нешта яшчэ больш глыбіннае ў духоўным плане. Вот это узаемападтрымка, відаць, таксама не гэта слово. Што? Давайте пашукаем, калі я зараз раскажу пра тое, здавалася, простенькае рытуальнае дзеянне, якое выконвалася. Вот уявіце сабе, што жанчыны закончылі ўпрыгажэнне вясельнага каравая, а там недзе, так сказать, стужачка, нейкі матузок, нейкая кветачка, нейкая кавалачак паперы засталося. І яны все это, мне здавалася, што гэта рэчы надзвычай такія салідныя, сур'ёзныя і сакральныя, таму што з імі трэба ставіцца, так сказать, ставіцца зусім, ну, са спецыфічным такім імпэтам. А жанчыны раптам кажуць, гэта смецце. Я так ашалеў, як так? Тое, што зразаецца з вясельнага каравая і раптам смецце. А яны, так сказать, бачылі маё здзіўленне, кажуць, ціха, спакойна, зараз все патлумачым. І аказваецца, гэта так званае смецце акуратненька збіралася, і на савочак, все, а потым на кавалачак нейкай ткані, льнянога палатна, вот тут уже, бачыце, зусім іншае стаўленне. І яго неслі з хаты, куды б вы думаеце? Вот тут самое дзіўнае і самая, так сказать, вот эта глыбінная сутнасць вясковага суіснавання родаў. І тады яны ведалі, што у суседу таго ці іншага, нават тут на другім канцы вуліцы ёсць хата, в якім дзяўчына на выданні. І тады вот тое смецце неслі ціхенька, нікому нічога не кажучы, кідалі пад парог, прама пад парог, вот каб бачылі пад парог хаты таго гаспадара, дзе ёсць дзяўчына на выданні. Бачыце, якая логіка? То есть маю дачушку замуж ужо выдаюць, ужо все зразумела, ужо вяселле пачынаецца, то, як кажуць, Пятро, няхай твоя дачушка таксама выйдзе замуж. І вот эта вот эстафета пераемнасці, яна захоўвалася літаральна ва ўсёй вёсцы. Вот вам, калі ласка, смецце. Бачыце, якое стаўленне? Поэтому, яшчэ разочак, нічога фактычна з таго, што прымала ўдзел у падрыхтоўцы каравая, яно не аказвалася, ну, так сказать, затым далей уцягнутым, вельмі арганічна, вельмі мудра уцягнутым у колазварот вясковага жыцця. І перш за ўсё, бачыце, і працоўная дзейнасць зберажы ручкі, і, так сказать, аберег для ўнука, і выйдзе замуж дзяўчына з суседняй хаты. Вот такая незвычайная філасофія, і вот вам, здавалася б, наш просты вясковы каравай. Калі мы з вами будзем гаварыць праз нейкі час пра тое, як дзялілі гэты каравай, якія прыгаворы там былі, то гэта зноў бачым, што цэлая філасофія народнага жыцця, і там мы знойдзем, так сказать, масу прыгажосці. Але хацеў бы зноў-такі на секундачку, на хвіліначку, забегаючы наперад, сказаць, што асаблівае стаўленне было да той часткі каравая, якую выразалі, а это сярэдзіна, менавіта для маладых. Сёння, калі ты бачыш, як у мінскім рэстаране напрыканцы вяселля выносяць хай сабе вялікі, хай сабе высокі торт, а не каравай, і я заўсёды падкрэслю, ужо аб'еліся людзі ўжо не да гэтых, так сказать, тортоў, і поэтому такое адпаведнае стаўленне да іх. І гэты торт, даруйце, я, можа быць, трошачкі, так сказать, брыдка скажу, але размазалі лыжкай па талерцы, і ўжо нікога не цікавіць яго далейшая доля. А вот тое, што называлася караваем, і тое, што дзялілася, абавязкова неслі дадому і дзялілі паміж тымі ўнукамі або тымі людзьмі, якія не былі на вяселлі.
і заўсёды сярэдняя частка выразалася для маладых, яе загортвалі ў рушнік і захоўвалі на працягу ўсяго жыцця. Вэлюм, рушнік, на якім стаялі маладыя ў царкве, каравай, гэта ўсё будзе доля гэтай пары. А долю дваіх, яна сплаўленая ў адно, дзяліць і разразаць было нельга. Поэтому захоўвалі на працягу ўсяго жыцця. Прыслухоўвайцеся да нашых традыцый, да парад нашых бабуляў. Дзякую вам за ўвагу, всього найлепшага.